Свой 25-гадовы юбілей вацэвіцкі гісторыка-краязнаўчы музей сустракае ў абноўленых сценах. Цяпер тут 3 выставачныя залы. Светлыя, прасторныя, з новым асвятленнем, абсталяваннем і мэбляй. Гэты рамонт, прафінансаваны раённым бюджэтам, стаў сапраўдным падарункам і для музея, і для яго наведвальнікаў. У нас более 5000 предметов основного фонда. У нас замечательные выставочные залы. К сожалению, пока на данный момент нет постоянной экспозиции. Но, учитывая то, что с 93 года, когда музей посещало 300 человек, а сейчас у нас более 18 тысяч в год посетителей, это, конечно, радует. Выстава под назвай «Скарбніца Язэпа Драздовіча» уникальная. Экспонаты с фондом Музея старажытнай беларускай культуры Национальной академии навук на агляд широкой публики выставляліся ўсяго аднойчы. Язэпа Драздовіча называюць беларускім Леонардо да Вінчы. І ўжо ў красавіку краіна будзе адзначаць 130-гадовы юбілей з дня нараджэння выбітнага дзеяча. Язэп Драздовіч быў унікальнай асобай. Гэта быў вясковы інтэлігент. Інтэлігент, якому пашчасціла атрымаць даволі добрую мастацкую адукацыю, гістарычную адукацыю, і гэта адбілася на яго дзейнасці. Ён займаўся і археалогіяй, і фальклорнымі вышукамі. Ён рабіў выдатныя замалёўкі, збіраў народныя паданні, песні, запісваў гэта ўсё. Але ж Язэп Драздовіч гэта яшчэ і выдатны пласт мастака, які ўпершыню звярнуўся ў 20 стагоддзі, у пачатку 20 стагоддзя да нашай беларускай гісторыі, да гісторыі Полацчыны, да гісторыі князёў полацкіх, да Францыска Скарыны, і гэта ёсць на гэтых работах. Вясна на Марсе, неіснуючыя гарады. Язэп Драздовіч першым з беларускіх мастакоў у сваёй творчасці дакрануўся да тэмы космасу. Унікальная лічыцца яго паліхромная разьба па дрэве. Такія каляровыя драўляныя фігуркі, як лічаць даследчыкі, былі распаўсюджаны ў старажытнай Беларусі, і Язэп Драздовіч імкнуўся зберагчы гэтую спадчыну. Его картины, если придешь в другой музей, и там будет много других картин, сразу их обнаружишь, потому что свой уникальный почерк, свои краски, вот тона. Когда я сегодня пришел на эту выставу, я открыл для себя сапраўды некий скарб, духовный скарб нашего народа. И удивился, что до этого часу этот скарб чомусь хаваюсь от нашего народа. Этим скарбом мы повинны ганарыцца и повинны все люди ведаць про этого цудоўнага чалавека. Выстава, якая будзе доўжыцца ўвесь красавік, ужо паспела атрымаць пэўны водгук у сэрцах наведвальнікаў. Сталічныя музейшчыкі тым часам абяцаюць, у год малой радзімы гэта далёкі не апошні вопыт плённага супрацоўніцтва з невялічкімі рэгіянальнымі музеямі. Алена Ракуць, Кацярына Страха, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».